ясними грехами, каб успылаў гнев Божий понад нами. Час, як Отец Бог гнев на нас карає, щасний, хто в маті порятунок має. Для беззаганной Бог усё здійсняє, Дух нам дарує, вини пробачає. Як же тебе нам не любить сердечно, бо укрыться можем под твой плащ безпечно. Матерь, ратуй нас, будь нам обороной, и отведи ты Божий гнев суровый. Сердце взгадай же, что мечом протято, час, коли сына крыжовали каты. Деля покутал и души сболелой, бо на Голгофе сыном ты терпела. Бог нам дарує, каб ми за провини так не терпели, як терпеть повинны. Гнев справедливый, як Отец злагодить, ты покажи до неба нам дорогу. Сердца святого, ласку и опеку будем узносить з веку и до веку. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пана з вами. И с Духом Твоим. Єсус сказав Марії Магдалені: «Іди до моїх братов і скажи їм: узыходжу до Отця моєго і Отця вашого, до Бога моєго і до Бога вашого». Гэтымі словамі антифона на ваход, дорогие браты и сестры, распочинаем нашу делу святой мши во літургічний успамін святой Марии Магдалены. Праз яе заступніцтва будем заносить наши просьбы до Божьего трону. Падчас гэтай святой мшы малюся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадставілі Пану Богу пра заступніцтва Маці Божай падчас набажэнства, выпрошваючы аб усіх тых дарах і ласках, калі яны згодныя з Божай воляй. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе,
Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моление наше, який сидиш праворучайся, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, Твой единородный Сын послал Марию Магдалену, как яна першая вестила апостолам великодную радость. Просим Тебе, праз ей заступництво, дай нам силу, так як яна вещать вечно живого Иисуса Христа, и дозволю бачить Его у славе небесного владарства, які з Тобою живі и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, любов Христа охопила нас, якія думаюць, што калі адзін памёр за ўсіх, то ўсе памерлі. А Jesús памёр за ўсіх, каб тыя, хто жыве, уже не дзеля сябе жылі, а дзеля памерлага за іх і воскрослага. Таму адгэтуль мы нікога не ведаем паводле цела. Калі ж і ведалі Хрыста паводле цела, то сёння ўжо не ведаем. Таму, калі хто ў Хрысце, то і новае стварэнне. Даўняе мінула, вось сталася новае. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Боже, Тебе прагне душа моя, Боже, Тебе прагне душа моя. Боже, Ты мой Бог, Тебе шукаю, Тебе прагне душа моя. Мое тело по Тебе тужить, у земли пустынной, засохлой и безводной. Боже, Тебе прагне душа моя. Так у святыні я углядаюся у Тебе, каб убачить Твою силу и славу. Бо милосердность Твоя лепшая за життё, вусны мои будут хвалить Тебе. Боже,
Боже, Тебе прагне душа моя. Так буду благословлять Тебе в моим житті, и взнесу руки в имя Твое. Душа моя насычается небы тлущам и туком, и в устны мои славят Тебе радостным спевом. Боже, Тебе прагне душа моя, бо Ты стал моей допомогой, у тени крылов Твоих узрадуюся. Да Тебе имкнется душа моя, тримає мене Твоя правица. Пане, Тебе прагне душа моя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Скажи нам, Марія, що бачила у дорозі живого Христа, гробниці увоход, і слави бачила усход. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. Хвала Тобі, Пані. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы, і не ведаем, дзе паклалі яго». Марыя стаяла каля магілы і плакала. Калі ж плакала, зазірнула ў магілу і ўбачыла двух анёлаў у белым адзенні, якія сядзелі адзін каля галавы, а другі каля ног, дзе ляжала цела Езуса. І яны кажуць ёй: «Жанчына, чаго ты плачаш?» Адказала ім: «Забралі Пана майго, і не ведаю, дзе паклалі яго». Калі гэта сказала, азірнулася і ўбачыла Езуса, які стаяў там, але не ведала, што гэта Езус. Кажа ёй Езус: «Жанчына, чаго ты плачаш? Каго шукаеш?» Яна, думаючы, што гэта садоўнік, кажа яму: «Пане, калі ты вынес яго, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я забяру яго». Езус кажа ёй: «Марыя». А яна азірнулася і сказала яму па-габрэйску: «Рабуні», што азначае «настаўнік». Кажа ёй Езус: «Не затрымлівай мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да айца. Ідзі ж да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да айца майго і айца вашага, да Бога майго і Бога вашага». Пайшла Марыя Магдалена абвясціць вучням, што бачыла Пана, і тое, што ён сказаў ёй. Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, сёння касцёл ушаноўвае святую Марыю Магдалену, тую жанчыну, якая першай сустрэла воскрослага Хрыста і якая першай абвясціла гэтую добрую навіну вучням. Евангелие сёння паводле Яна паказвае нам Марыю каля пустой магілы. Яна плача, бо не знаходзіць цела свайго настаўніка. Анёлы пытаюцца: «Жанчына, чаго ты плачаш?» Але нават іх прысутнасць не суцяшае яе. Яе сэрца поўнае болю і страты. І вось Езус сам звяртаецца да яе, кажа: «Жанчына, чаго ты плачаш? Каго шукаеш?» Яна, аднак, не пазнае Езуса і, думаючы, што гэта садоўнік. І вось калі толькі Езус кліча яе па імені, кажа «Марыя», яе вочы адкрываюцца. Яна пазнае свайго настаўніка, кажа яму «Рабуні». І гэты момант — цэнтр усяго апавядання, цэнтр сённяшняй Евангелія.
Езус кліча Марыю па імені, і гэты заклік перамяняе ўсё. Гэтыя слёзы смутку, якія былі на вачах Марыі Магдалены, становяцца радасцю сустрэчы. Можна так параўнаць, што цемра ночы і цемра яе сэрца рассеяны святлом прысутнасці Хрыста уваскрослага. Браты і сёстры, напэўна, кожны з нас, як і Марыя Магдалена, мае сваю гісторыю. Яна была вызвалена ад 7 дэманаў, сімвала поўнай зняволенасці. Езус вызваліў яе, і яна пайшла за ім, стаўшы яго вернай вучаніцай, якая пасля стала пад крыжам. Марыя шукае Езуса і знаходзіць яго там, дзе, можам сказаць, нават яго і не чакала. Прыйшла да магілы, каб ушанаваць памерлага, а сустрэла жывога. Таксама і мы часта шукаем Бога у нашых планах, спадзяваннях, а Ён сустракае нас нечакана, у цішыні, у малітве, у Божым слове, у сакраментах. І калі Езус кажа Марыі: «Не затрымлівай мяне», Ён не адхіляецца ад яе, не адмаўляецца, але кажа ёй і пасылае: «Ідзі да братоў маіх і скажы ім». Можам сказаць, паразважаць, што вось менавіта дае гэты першы наказ, каб яна ішла і абвяшчала. Яна, можна сказаць, становіцца той першай, хто абвяшчае, што «Я бачыла Пана уваскрослага». І гэта таксама пакліканне для нас, і гэты заклік датычыцца нас. Мы, якія сустрэлі Хрыста ў нашым жыцці, таксама пакліканы быць яго сведкамі ў васкрасення. Праз наша штодзённае жыццё, праз нашу веру, праз нашу любоў да бліжніх, праз наша сведчанне. Мы пакліканы несці гэтую добрую навіну, добрую вестку сённяшняму свету. Сённяшняя святая апякунка сённяшняга дня Марыя Магдалена нагадвае нам, што любоў мацнейшая за смерць, што вернасць перамагае страх, што сустрэча з жывым Хрыстом перамяняе жыццё. Яна прыклад для кожнага з нас, асабліва для тых, хто перажывае цемру, можа, сваіх сумненняў, болю або граху. Нагадвае таксама нам, што Езус кліча кожнага па імені. І гэты заклік можа змяніць усё нашае жыццё. Няхай прыклад святой Марыі Магдалены умацоўвае перш за ўсё нас у веры, а яе заступніцтва выпрашае нам ласку глыбокай асабістай сустрэчы з уваскрослым Хрыстом, каб мы, як яна, маглі абвяшчаць: «Я бачу Пана». Амен. Праз заступніцтва святой Марыі Магдалены узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб Айцец Нябесны шчодры на міласэрнасць няспынна асвячаў яго. Цябе просім. Молімся за ўсе народы свету, каб яны прынялі Езуса Хрыста як адзінага Пана і Збаўцу. Цябе просім. Молімся за закаранелых грэшнікаў, каб яны пакаяліся і перамянілі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых інтэнцыях, з якімі сёння прыходзім да алтара Пана, якія мы прадставілі Пану Богу пра заступніцтва Маці Божай падчас набажэнства, каб добры Бог выслухаў нашы пакорныя просьбы і адарыў усіх тых патрэбнымі ласкамі, за каго мы молімся. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб ад святой Марыі Магдалены мы вучыліся любові да Бога. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя просьбы і вядзі нас шляхам Евангелля. Праз Хрыста Пана нашага. Да серця Панни і владарки з надією моцной ми ідем. Коли беда наш свет
моц постигне, сюды мы мольбы принесем. Спокою щасный просим дар, почуй умольных серцев жар. О Пані, Ти наша, спокою щасний просим дар, почуй умольних серцев жар. О Пані, Ти наша. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам, всему костелу святому. Милосердный Боже, мы приносим Тебе хвярные дары у день успомину Святой Марии Магдалены. Просим Тебе, прими их ласкаво, яки Твой Сын принял ее послугу, якую яна оказала Ему с любовью, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И за Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых, а заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых захвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяром Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно.
Памятай, Пане, про касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святой Марыяй Магдаленай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі испаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. О Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Спокой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божа, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благаслаўлёны, пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, Ён сумным надею и радость дае, покорно сыходит для нас на алтарь, каб стать нам поживой дае себе удар. Наш Пан, добрый пастырь,
пастир притулок слабим, дає літостіва у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надії святлом. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промень з неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у серцах по небу тугу узбуджать. Наш Пан прославленный до нас, и Он иде, приносячи мир и сутеху в беде. О свету збавлення, Ти моцей своєю, ратуй нас завсюди з неволі грехом. Молимся. Боже наш Ойче, нехай сакрамент, який ми прийняли, наповнить нас такою любов'ю, з якою святая Марія Магдалена тривала при Єсусі Христі своїм наставнику і Пану, який живе і владарить на віки вічні. Амен. Дякую всім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божє благословення. Пан з вами. За Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Что за этот день зробили, переглядь наш Боже милый, умацуй святые чини і пробач усе провини, коли дрема супокоить и во сне дай быть с тобою, пошли телу обновление, а сумлению очищение. Безупинно Твое вока, бачить близко и далеко, ласки в